Казочки з альтаночки. Вітаю вас, мої маленькі зярняткі. З вами Усмешка і час казки. Пригоды Піфа. Знаёмцеся, гэта Піф. Ён надзвычай разумны сабака. Умее хадзіць на задніх лапах, размаўляць і нават чытаць кніжкі. Трэба сказаць, Піф свавольнік і гарэза, але сэрца ў яго добрае. Піф ніколі не пакрыўдзіць больш слабейшага і маладзейшага за яго. А вось і іншыя героі гэтай кнігі. Гаспадар Піфа – дзядзя Цэзар. Жонка і сын клічуць яго проста Тон-тон. І Піф называе яго гэтак жа, бо Піф лічыць сябе часткай гэтай сям'і. Цёця Агата, жонка Тантона. Ох, як бачыце, яна тая яшчэ таўстушка. Цёця Агата часта просіць Піфа дапамагчы ёй па гаспадарцы. Дуду, іх сын, верны спадарожнік Піфа ў яго свавольствах. Здараецца, што ён дурэе нават больш за Піфа, і тады Піфу прыходзіцца несалодка. А гэты чорны кот – Геркулес. Ох, вядомы задзіра. Ну, не буду вам казаць, як ён ужываецца з Піфам. Вы зараз самі ўсё зразумееце, як толькі пабачыце малюнкі. Прыгоды Піфа пачынаюцца. Верны вартаўнік. Сёння дзень вялікага мыцця. І цёця Агата сушыць на дварэ бялізну. «Вартуй добра», – кажа яна Піфу. «Нікога не падпускай». Але тут з'явіліся кошкі. «Псі, кацюль!» – закрычаў Піф. «Не падыходзь да бялізны!» І ён пагнаў іх усіх да адной прэч. Але ж чаму цёця Агата незадаволеная? Дзе ж падзеўся Піф? Цёця Агата папрасіла Піфа начысціць трохі бульбы, каб прыгатаваць абед. І Піф з імпэтам узяўся за справу. Зараз цёця Агата ўбачыць, які я каштоўны памочнік. Але цёця Агата не ўбачыла свайго памочніка. Дзе ж падзеўся Піф? Неразлучныя сябры. Цёця Агата звязала для Дуду швэдар і шапачку. Ну, яны мне завялікія, паскардзіўся Дуду.
Ну, а вось цяпер акурат, што трэба. Піф садоўнік. Я з'язджаю, Піф, сказаў Тон-Тон, а ты павінен кожны дзень паліваць кветкі. Ох, лёгка гаспадару казаць кожны дзень, а я, няшчасны, павінен іх паляваць нават пад праліўным дажджом. Вось так можна пілаваць дровы. Досыць гушкацца, Піф, сказаў Тон-Тон, трэба пілаваць дровы. Пілаваць дровы? Ой, ды колькі заўгодна. Так весялей. Піф зусім не гультай, але падмятаць падлогу сумна. Ага, ідэя. Ну вось, так значна весялей. Кот у клетцы. Геркулес вырашыў папаляваць, пакуль дома нікога няма. Ой-ой, кепска прыйдзецца зараз бедным канарэйкам. Але Піф з'явіўся своечасова. Вось так. І каму цяпер кепска? Уся сям'я выправілася ў госці, а Піфа, каб ён не пабег следам, пасадзілі на ланцуг. Мяу, цяпер можна дражніць Піфа колькі заўгодна, вырашыў Геркулес. Ланцуг яго трымае моцна. Але і ланцуг не ўтрымаў Піфа. Піф добры. Ён не трымае зла. Ён злавіў мышаня і вырашыў дзеля прымірэння падарыць яго Геркулесу. Але ненажэрны Геркулес у гэты самы час спажываў смачны сняданак Піфа. Пі-пі-пі, мне шанцуе, узрадавалася мышаня. Дом на спіне. Чарапаха Караліна прагульвалася ў садзе. «Гляньце», – сказаў Піф, – «яна цягне на сабе свой дом. А калі і мне зрабіць гэтак жа?» Ну вось, цяпер і я заўжды дома. Злы сабака. Цёця Агата загадала Піфу занесці суседзям кошык гародніны. Але ў суседзяў быў злы сабака. Ой, як страшна! Але я ўсё адно пайду далей. Ха-ха, вось які ён злы сабака. Ён не большы за мой нос, але проста брэша у рупар.
пад дажджом. Як добра у дажджлівы час таму, у каго ёсць дах над галавой. Але ў Піфа добрае сэрца. Гаў, сябры, вы зусім прамоклі, кажа ён суседскім сабакам. Хадзем усе да мяне ў будку. Ох, бедны Піф, яго будка такая маленькая, а сяброў так шмат. Канец. Гэта былі казачкі. Казачкі з альтаначкі. А я развітваюся з вами. Да новых казачных сустрэч!